Вітаем вас, шаноўныя сямікласнікі. Прапануем успомніць і паўтарыць тэму: назоўнік, прыметнік, займеннік, лічэбнік як часціны мовы, іх граматычныя прыметы, будова слова, словаўтварэнне вывучаных часцін мовы. Мы успомнім агульнае значэнне, марфалагічныя прыметы вывучаных часцін мовы. Паўторым часткі марфемы, з якіх складаюцца словы, спосабы словаўтварэння. Будзем удасканальваць уменне распазнаваць у тэксце назоўнікі, прыметнікі, займеннікі, лічэбнікі, даваць іх граматычную характарыстыку, замацоўваць навыкі вызначаць будову слоў, спосаб іх утварэння. Узгадаўшы раней вывучаны матэрыял, вы зможаце адказаць на пытанні: якія марфалагічныя прыметы ўласцівы назоўніку, прыметніку, займенніку, лічэбніку? Якімі спосабамі ўтвараюцца названыя часціны мовы? Дапоўніце звесткі пра часціны мовы. У час выканання задання пастаўце відэа на паўзу, а потым праверце сябе. Праверце сябе. Прыгадаем марфалагічныя прыметы і сінтаксічную ролю назоўніка. Паводле значэння назоўнікі падзяляюцца на агульныя і ўласныя, адушаўлёныя і неадушаўлёныя, асабовыя і неасабовыя, канкрэтныя і абстрактныя, зборныя, рэчыўныя. Назоўніку уласцівы такія марфалагічныя прыметы: род, скланенне, склон, лік. У сказе назоўнік можа быць любым членам сказа. Напрыклад, светла-карычневы капялюшык грыба выглядаў з-пад ялінкі. Што капялюшык? Назоўнік агульны, неадушаўлёны, неасабовы, канкрэтны, мужчынскага роду, другога скланення, ужыты ў форме назоўнага склону, адзіночнага ліку. Назоўнік капялюшык у сказе выконвае сінтаксічную ролю дзейніка. Прыгадаем марфалагічныя прыметы і сінтаксічную ролю прыметніка. Паводле значэння адрозніваюць тры разрады прыметніка: якасныя, адносныя, прыналежныя. Якасныя прыметнікі ўтвараюць ступені параўнання. Прыметніку ўласцівы такія марфалагічныя прыметы, як род у адзіночным ліку, лік, склон. У сказе прыметнік выконвае ролю азначэння, выказніка. Напрыклад, найболей грыбы любяць расці цёплай восенню. Восенню якой? Цёплай. Прыметнік якасны, ужыты ў форме жаночага роду, адзіночнага ліку, творнага склону. Восенню якой? Цёплай. Прыметнік выконвае ролю азначэння. Прыгадаем марфалагічныя прыметы і сінтаксічную ролю лічэбніка. Паводле значэння адрозніваюць колькасныя і парадкавыя лічэбнікі. У залежнасці ад будовы лічэбнікі падзяляюцца на простыя, складаныя і састаўныя. Лічэбніку ўласцівы такія марфалагічныя прыметы, як род, лік, склон. У сказе колькасны лічэбнік можа быць любым членам сказа, а парадкавы – азначэннем або выказнікам. Напрыклад, першы баравічок я заўважыў выпадкова. Баравічок які? Каторы? Першы. Лічэбнік парадкавы, просты, ужыты ў форме мужчынскага роду, адзіночнага ліку, вінавальнага склону. Баравічок які? Каторы? Першы. Лічэбнік выконвае ролю азначэння ў сказе.
увага! Не памыліцеся! Што? Дзясятка! Гэта назоўнік. Прыгадаем марфалагічныя прыметы і сінтаксічную ролю займенніка. Паводле значэння займеннікі падзяляюцца на 9 разрадаў. Асабовыя, зваротны, прыналежныя, указальныя, азначальныя, пытальныя, адносныя, адмоўныя, няпэўныя. Гэтай часціне мовы ўласцівы такія марфалагічныя прыметы, як склон, род, лік, асоба для асабовых. У сказе займеннік можа быць любым членам сказа. Напрыклад, на ўсе мерапрыемствы журналіст бярэ свой блакнот. Блакнот чый? Свой. Займеннік прыналежны, ужыты ў форме мужчынскага роду, адзіночнага ліку, вінавальнага склону. Блакнот чый? Свой. Займеннік выконвае ролю азначэння ў сказе. Для замацавання матэрыялу па тэме прапануем выканаць наступнае заданне. Запішыце сказы, вызначце, якой часцінай мовы з'яўляюцца выдзеленыя словы. Пазначце іх марфалагічныя прыметы ў дужках. У час выканання задання пастаўце відэа на паўзу, а потым праверце сябе. Праверце сябе. Над зямлёю шугае верасень, восень і ветразь. Назоўнік верасень, агульны, неадушаўлёны, неасабовы, канкрэтны, мужчынскага роду, другога скланення, ужыты ў форме адзіночнага ліку, назоўнага склону. Верасень – першы восеньскі месяц. Першы – лічэбнік, парадкавы, просты, ужыты ў форме мужчынскага роду, адзіночнага ліку, назоўнага склону. Восеньскі – прыметнік, адносны, ужыты ў форме мужчынскага роду, адзіночнага ліку, назоўнага склону. Ён, як і бацька, нарадзіўся ў верасні. Ён – займеннік, асабовы, трэцяй асобы, мужчынскага роду, ужыты ў форме адзіночнага ліку, назоўнага склону. Прапануем выканаць яшчэ адно заданне. Размяркуйце прапанаваныя словы ў 4 слупкі. Назоўнікі, прыметнікі, займеннікі, лічэбнікі. У час выканання задання пастаўце відэа на паўзу, а потым праверце сябе. Праверце сябе. А зараз прапануем паўтарыць тэму «Будова слова. Словаўтварэнне вывучаных часцін мовы». Прыгадаўшы вывучаны матэрыял, вы зможаце адказаць на наступнае пытанне. З якіх значымых частак складаюцца словы? Якія асноўныя спосабы ўтварэння слоў у мове? Значымыя часткі слова – прыстаўка. Значымая частка слова, якая стаіць перад коранем і служыць для ўтварэння новых слоў. Корань – галоўная значымая частка слова. Суфікс – значымая частка слова, якая стаіць пасля кораня і служыць для ўтварэння новых слоў. Канчатак – значымая зменная частка слова, якая служыць для ўтварэння форм слова. Для замацавання матэрыялу па тэме выканайце наступнае заданне. Прачытайце тэкст, выпішыце ў адзін слупок аднакаранёвыя словы, у другі слупок форма аднаго і таго слова. Выканайце разбор па саставе падкрэсленых слоў. У час выканання задання пастаўце відэа на паўзу, а потым праверце сябе. Праверце сябе.
Словаўтварэнне – гэта працэс утварэння новых слоў. Асноўныя спосабы утварэння слоў – прыставачны, чы-нечы, суфіксальны, завод-заводскі, прыставачна-суфіксальны, белы – пабяліць, складанне дзвюх і больш утваральных асноў, глыбока і паважаны, глыбока паважаны. Для замацавання матэрыялу па тэме выканайце наступнае заданне. Суаднясіце словы са спосабамі іх утварэння. Адказ запішыце, напрыклад, 1А, 2Б, 3В, 4Г. У час выканання задання пастаўце відэа на паўзу, а потым праверце сябе. Праверце сябе. Шановныя сімікласнікі, прапануем выканаць тэставую работу па тэме назоўнік, прыметнік, займеннік, лічэбнік як часціны мовы, іх граматычныя прыметы, будова слова, словаўтварэнне вывучаных часцін мовы.